Прывітанне ўсім, рада ўсіх бачыць. У апошнія 5 год мне прыйшлося пасталець і канчаткова прызнаць, ёсць не толькі чорнае і белае. Зараз мне амаль 28 год, і у 20 годзе, у лістападзе, я апынулася за кратамі, і тады мне было 23. Холад, боль, жахі, катаванне. Каб выжыць, мне прыйшлося яшчэ лепей зразумець людзей. І панцыр недаверу сфармаваць для таго, каб людзі мяне не падманулі. Тым больш людзі, якія знаходзяцца ўнутры сістэмы. Аднойчы ў калідоры турмы я сустрэла выпадкова чалавека, ён аказаўся адвакатам. Мы пазнаёміліся з ім, а пасля апынулася, што ён да мозгу і костак абажае Лукашенка. Як часта бывае, у калонію да мяне перасталі пускаць адваката, старога адваката. А гэты новы чалавек, якога я сустрэла ў калідорах турмы, ён адзіны, хто змог прарвацца да мяне, калі на мяне завялі новыя крымінальныя справы да 12 год зняволення. У такія моманты я думаю, што мы не такія розныя на самой справе. І нягледзячы на палітычнае непаразуменне, гэты чалавек стараўся для мяне, клапаціўся, і тады яго моцная падтрымка здавалася мне дзікай, бо нават некаторыя члены сям'і адвярнуліся ад мяне і перасталі падтрымліваць, сказалі, што я сама села ў турму. Мы самі прызначаем сабе ворагаў. Мы дзелім беларусаў на такія і не такія. Але тады чым мы адрозніваемся ад рэжыма Лукашенка, калі можам сказаць, што людзі, якія маюць супрацьлеглае меркаванне, яны не маюць права на існаванне, і людзі не маюць права на адсутнасць меркавання. Мы забылі, што пабудаваць дыялог з тымі, з кім мы не згодныя, не нападаючы на іх, не лічачы ворагамі, гэта нармальна. Бо гатоўнасць да дыялогу – гэта прыкмета цывілізаванасці і даросласці. Мы зараз можам з вамі спрачацца, маю я рацыю, ці не маю, ці гэта агулам, можа быць, траўма пасля зняволення. Але каму, як не гісторыя, нас рассудзіць. У часы Першай сусветнай вайны на Заходнім фронце была вельмі распаўсюджаная з'ява, яна вядома як каляднае перамір'е. Нямецкія і англійскія салдаты падчас раства на нейтральнай зоне пачыналі гуляць футбол, хаця яны толькі нядаўна забівалі адзін аднаго. Абменьваліся падаркамі ў акопах, праз акопы, прабачце. Яны дзяліліся адзін з адным навінамі, размаўлялі, старалі адзін аднаго паразумець і нават хавалі людзей разам. Усё гэта нагадвае нам, што дзеля людзей мы павінны шукаць ту самую чалавечнасць, дыялог і мір. Я упэўнена, што зараз у зале ёсць людзі, якія прытрымліваюцца стратэгіі «змагаемся, ціснем, пакуль не зруйнуем рэжым». І гэта вашае права. Але мы ў 4 гады ўжо ў стагнацыі, і нічога не змяняецца. І думаю, што гэтая стратэгія ўсё ж такі не спрацавала. Супрацьлеглая стратэгія – гэта капітулюем, распускаем дымсілы і прызнаем сваю, паразу. Але таксама гэтая стратэгія не гучыць як штосьці эфектыўнае. Я не думаю, што ні вы, ні беларусы ў Беларусі, ні дэмсілы пагадзяцца таксама з гэтай стратэгіяй. Як бы две крайнасці, паміж імі быццам бы нічога няма. Але, гледзячы на той бок ракі, мы не заўсёды бачым мост проста перад намі. І наш мост – гэта дыялог. Трэба прызнаць, што абодва бакі адказныя за гэтае падзяленне нацыі. Канешне, той бок, які разгарнуў рэпрэсіі, ён нашмат больш адказны.
Але дыялог для вырашэння гэтага падзела грамадства, ён не значыць, што мы прызнаем сваю паразу ці што мы адмаўляемся ад поглядаў. Я не адмовілася ад сваіх поглядаў. Я дагэтуль не прымаю гвалта, забойств, бесчалавечага абыходжання. Я не смогу выбачыць людзей, які катавалі мяне, катавалі беларусаў, беларусак, які парушалі міжнароднае права, урываліся ў іншыя краіны і вырашалі, што хтосьці не мае права на існаванне проста за нейкай прыкметы. Мы з беларусамі, з звычайнымі беларусамі, беларускамі не такія розныя. Як часта мы гаворым, ёсць прыхільнікі Лукашэнка і нейтралы, але і астатнія беларусы, беларускі, канешне, але яны не Лукашэнка. Мне здаецца, што мы ўсе хочам аднаго – міра, суверэнітэта, будучыня для нашых дзяцей і развіцця нашай краіны. Мы аб'яднаныя па чалавечых каштоўнасцях, а не па палітычных поглядах. Мне здаецца, што толькі у беларускіх сем'ях магчыма, каб у адным пакоі сидзела маці і глядзела тэлевізар, прапагандысцкія відэа Лукашэнка, а ў іншым пакоі суседнім сидзеў бацька, які мог глядзець экстрэмісцкія каналы, YouTube, незалежныя СМІ чытаць. І пасля яны ядуць разам, выхоўваюць дзяцей, смеюцца з жартаў адзін аднаго. І гэта абсалютна натуральна, таму што ёсць рэчы вышэй за ідэалагічнае непаразуменне. І гэта любоў і сям'я. Мы бачым гэта па бацькам, якія стомленыя пасля працы носяць перадачкі сваім дзецям палізняволеных. Мы бачым гэта па людзям, якія 28 гадзін стаяць на мяжы, проста каб адзін дзень пабачыць сваіх дзяцей і правесці з ім час. Мы бачым гэта і па людзях, якія абсалютна з рознымі поглядамі збіраюцца з адным сталом, каб адсвяткаваць штосьці і стараюцца быць разам, не гледзячы ні на што. Таму што сям'я ў нас адна, іншай не будзе. Ці значыць гэта, што мы павінны адмовіцца ад будучай адказнасці для тых, хто нас катаваў, біў, ці выбачыць усіх? Нет, не думаю. Але наша барацьба пачыналася не для таго, каб выгнаць кагосьці з дому, каб застацца там аднымі. Мне здаецца, што тады, калі дом будзе пусты, у ім проста не будзе будучыні. Калі мы застанемся падзеленыя, мы все, абсалютна все, прайгралі. Дыялог з чалавека з дзяржавай – гэта дэмакратыя, а дыялог чалавека з чалавекам – гэта шлях да дэмакратыі. І я жадаю нам стаць на гэты шлях. Дзякуй вялікі за ўвагу.